З 22 до 25 красавіка наведванне зон адсялення і адчужэння будзе дазволена без пропускаў. Разам з тым захоўваецца абавязковая рэгістрацыя на кантрольна-прапускных пунктах. Знаходжанне на гэтых тэрыторыях дазволена з 8:30 до 17:30 гадзін. Для наведвання могілак пры сабе неабходна мець пашпарт і дакументы на транспарт. Апрача таго, на тэрыторыі радыяцыйнага забруджвання трэба выконваць правілы бяспекі. У сувязі з тым, што асноўная колькасць радыенуклідаў знаходзіцца ў верхнім узроўні глебы, пры добраўпарадкаванні магіл неабходна выкарыстоўваць сродкі засцярогі – пальчаткі і марлевыя павязкі. Строга забароненае распальванне вогнішчаў і выпальванне сухой расліннасці – Апрача таго, пры наведванні могілак на тэрыторыі Палескага дзяржаўнага радыяцыйна-экалагічнага запаведніка неабходна выконваць правілы паводзін, якія прадугледжаны для пагранічнай зоны. Дадатковую інфармацыю аб парадку знаходжання на тэрыторыі зон адчужэння і адсялення можна атрымаць у галоўным упраўленні па праблемах ліквідацыі наступстваў катастрофы на ЧАЭС. Тэлефон у Гомелі 80-232-29-37-12.